будем стремиться к тому, чтобы все-таки в 2 раза у нас будущие пятилетки выросла зарплата. Поэтому это не дело, что у нас врач, учитель, культурный работник имеют такую низкую зарплату. Ну, это потому, что мы в экономике не очень хорошо работаем. Александр Лукашенко заявіў, што не аддасць краіну, цытата, разгільдзяем. Між тым, кожны новы дзень прыносіць усё новыя звесткі аб рэпрэсіях. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, гэта Белсацум. З вами Вітал Ціўчык. Актывісты, якія выходзяць з менскага ізалятару на Акрэсціна, гавораць пра нечалавечыя ўмовы ўтрымання, якіх там ніколі не было. Праваабаронцы заяўляюць, што іх можна прыраўняць да катаванняў. Між тым стала вядома, што Паўла Севярынца у чацвер аб 11 гадзіне ў фрузенскім судзе чакае чарговы суд, і жонка палітыка піша чарговую скаргу ў пракуратуру. Я вельмі спадзяюся, што людзі, которые займаюць кіруючыя пасады ў пракуратурах і адміністрацыі, хаця б што-небудзь на тэрыторыі, якая ім падведамственная, могуць зрабіць. Але з іншага боку я разумею, што загады пра катаванне людзей можа аддаваць толькі адзін чалавек. І калі я ўпэўнена, што калі яшчэ 5 год ён будзе на пасадзе, то гэта 5 год страху і вось такой пакуты. А у нас на сувязі з Менску Максім Урбанович з Маладога фронту, уласна, які 12 дзён правёў у ізалятары на Акрэсціна. Гаспадар Максім, добрый дзень. Добрый день. Перадусім вітаю вас на волі і распавядзіце, калі ласка, што цяпер адбываецца у тых застенках. В застенках я знаходжуся на цыпе, так як место знаходзіцца на лесе, на самім. На цыпе знаходзяцца умовы жорсткія, зусім жорсткія, там концлагер, я бы сказал, камеру душку, душат просто, морально, психологично. Магчыма, як я уже наслышан, Статкевича, Миколу и Павла Севярынца, даже физичные некие методы уже начинают потиху применять. Фізічныя методы гэта збіццё, так? Ну да, там по ногам там закидывают маргинальные элементы разные, бомжи с вошами, частоточники моей камеры были, частоточники вшивые до конца. Например, у час ночи будет, дубинками там бьют, зайти не мають права контролеры. У их ключей нема, только дежурные могут прийти. Колькі вам ночей не давали спать? С понедельника и до прошлого, до субботней ночи, с субботы на неделю. Ой, с недели на понедельник. По сутности, целый тыдзень не давали спать. Адмыслова будили, били дубинками у двери. Да. Двери, горланили там, что они могут там только зарабить, это только это. А что они выкрикивали? Что они выкрикивали? Вставай, давай. Что ты смотришь на меня? Потом молчать, пошли следующую, наступную. Прэс-сакратарка Міністэрства ўнутраных справаў Ольга Чамаданова заяўляе, што была нібыта праверка ў вас на Акрэсціна і ніякіх фактаў катаванняў не выяўлена. Ці вы сустракаліся з той праверкай? Не, на моем поверсии это однозначно не было. Я еще хотел добавить одну вот это я не добавил. И вот мы тогда прилегли спать, я и еще там один. Залетает, в общем, дежурный, вызывает это начальника Шапецку. Прилетает этот начальник Шапецка. Меня и еще 2 вывели звычайных, поставили. Этот Шапецка как разошелся там на меня. Ты усвоил, надеюсь, Урбанович? Так чуть не кидается. Или это провоцировал он так по плечу? Благодарите Урбановича, что, мол, это все происходит. То есть делают так, что это политические виноваты, вот такой вот. И тут, пока мы стояли, он зашел в камеру, выходит с камеры с ведром. Все, у нас в камеру заходим, он ведро хлорки взял, вылил, прямо специально куртки положил, на куртке вылил, и все, там пол камеры той хлорки с водой. Чаму, оказывается, вось такі моцны ціск і такія меры прымяняюцца? Звычайно, это понятно, это связано с выборами. Падтрымку Сергея Тихановского. За апошняе, это за Камароўку вельмі шмат страдала. То есть он вельмі боится, он чувствует, что
может быть, что-то вельми для его, так сказать, небезпечно. Коли прийде, да, другая влада, там, хтось, перевыборы будут. Вот. Тут его просто, ну, як народ, конечно, полічить, бо многие казали, что, может, лёс таких диктаторов, как Каддафи, Таушеску, теперь не те годы, по крайней мере. Спадар Максим, шчыра дзякую вам за каментар. Зычу здароўя, аднаўлення, перадусім здароўя пасля гэтых цяжкіх умоваў і трымайцеся. Амбасадар Еўразвязу ў Беларусі Зірк Шубель занепакоены дзеяннямі супраць Віктара Бабарыкі, а таксама спадзяецца, што беларускія органы расследуюць пагрозы ў дачыненні Святланы Ціханаўскай. Таксама дыпламат вымагае вызвалення ўсіх арыштаваных актывістаў, а таксама нагадвае, што Беларусь павінная выконваць свае абавязальніцтвы ў канвенцыі ААН супраць катаванняў. Між тым, камісія замежных справаў польскага Сейму сёння прыняла агульную пазіцыю датычна крызісу ў Беларусі, і ўжо зараз вашай увазе размова з дэпутатам Сейму Робертам Тышкевічам. Спадар дэпутат, якой рэакцыі з боку Еўразвязу і Польшчы могуць цяпер чакаць беларусы ў сувязі з тымі рэпрэсіямі, якія адбываюцца ўласна ў Беларусі? Ja bardzo się cieszę, że dzisiaj... Я вельмі ўсцешаны, што сёння камісія замежных справаў Сейму Польшы афіцыйна заняла пазіцыю ў справе крызісу ў Беларусі, выражае салідарнасць з усімі затрыманымі, дамагаецца іх пільнага вызвалення і заклікае Міністэрства замежных справаў Польшчы да прыняцця дзеянняў дзеля вызвалення рэпрэсаваных і далейшага падтрымання грамадзянскай супольнасці, пранезалежніцкага еўрапейскага асяроддзя ў сітуацыі павелічэння рэпрэсіяў. Упэўнены, што Польшча традыцыйна будзе стаяць на баку пераследаваных, слабейшых на баку тых, хто слушна нагадвае пра сваё права жыць у дэмакратыі, права на вольныя выбары. Вольга Севярынец, жонка Паўла Севярынца, сустарчыні беларускай хрысціянскай дэмакратыі, якая таксама з'яўляецца часткай еўрапейскай народнай партыі, у такой вельмі адчайнай адозве звярнулася: ратуйце майго мужа, яго там заб'юць. Павел Севярынец мае адседзець 75 сотняў арышту. Там не прымаюць пітную ваду, не прымаюць ежу, вопратку, б'юць людзей, заліваюць падлогу вадой. Ці можна чакаць нейкага ўмяшання з боку таксама дыпламатычных пляцовак, амбасадаў? Absolutnie oczekujemy od władz polskich, żeby... Чакаем ад улады Польшчы, каб яны ўмяшаліся. У гэтым пытанні павінны быць актыўны ўвесь еўразвяз. Трэба аказаць ціск, каб людзей не трымалі ў нялюдскіх умовах. У дакуменце, які афіцыйна прыняла камісія замежных справаў Сейму, мы ўзгадваем 14 прозвішчаў, у тым ліку на першым месцы Паўла Севярынца, сустарчыні беларускай хрысціянскай дэмакратыі, які часта быў госцем нашай камісіі, а сёння яго незаконна ўтрымліваюць у нялюдскіх умовах у беларускай турме. Мы не можам гэтага дазваляць, мы не будзем маўчаць. Зацверджанай сёння пазіцыі хочам гучна заявіць, што мы чакаем ад уладаў Польшчы рашучых дзеянняў дзеля вызвалення ўсіх арыштаваных у Беларусі. Пад арышт трапляюць таксама тыя асобы, якія раней не былі заангажаваныя у палітыку, простыя грамадзяне, якія сёлета, напрыклад, проста збіралі подпісы за аднаго з прэтэндэнтаў на кандыдацтва ў прэзідэнта і за гэта былі арыштаваныя. Вось калі менавіта ацэньваць выбарчы працэс, вось гэтыя працэдуры сёлетніх выбараў, то што пра іх можна сказаць? To jest strach. Гэта страх, бачны страх Лукашэнкі, бачны страх яго атачэння. І менавіта таму такія рэпрэсіі, таму такая атака на звычайных грамадзянаў, якія, выконваючы свае канстытуцыйнае права, падпісваюцца за прэтэндэнтаў у кандыдаты на прэзідэнцтва. Думаю, у Беларусі сталася нешта вельмі важнае. Здаецца, бар'ер страху перад уладай Александра Лукашэнкі разбураецца на нашых вачах. Замест муру абыякавасці пачынае нараджацца супольнасць беларускай салідарнасці з пераследаванымі, а таксама жаданне выразіць сваю волю ў свабодных выбарах. Думаю, што цяпер у Беларусі робяцца вельмі важныя грамадскія рэчы і варта іх падтрымаць. І таму мы, як камісія замежных справаў Сейму, кажам, што ўрад Польшчы павінен падтрымаць праваабарончай арганізацыі. Прасцей кажучы, трэба дапамагаць тым, хто дапамагае. Патрэбная юрыдычная, матэрыяльная дапамога, дапамога сем'ям, дапамагаць пераследаваным так, як гэта Польшча рабіла ўжо шмат разоў. 19 чэрвеня скончваецца збор подпісаў за прэтэндэнтаў у кандыдаты на прэзідэнцтва. І ўжо зараз вашай увазе апытанне з аднаго з апошніх пікетаў такога кшталту на Менскай Камароўцы, без монтажу, адным кадрам, без нейкіх выразаных адказаў. Адразу пасля апытання размова з Паўлам Усавым, палітолагам, пра тое, як усё ж такі беларусам можна перамагчы аўтарытарную сістэму.
Вітаю вас, шановні глядачі. У ефірі телеканал «Белсат», «Народний мікрофон». Сьогодні ми у Менску, де працягваецца збор подпісаў за вылучэнне кандыдатаў на пасаду прэзідэнта. Не з той інтэнсіўнасцю, не з той масавасцю, як у першыя дні, але тым не менш, па-ранейшаму ёсць людзі, якія хочуць пакінуць свае галасы за тых ці іншых кандыдатаў, і для іх сёння працуе «Народны мікрофон». Добрый дзень. Добрый. Дазволіце пытанне, за каго хочаце падпісацца, чаму? За Бабарыку. Бабарыка, сёння ведаеце, якая ситуация. Да. Что про это скажете? Что ведаеце, что скажете про это? Ну, что банк там, в котором он работал, там что-то, выемки каких-то документов идут, и что там еще? Там в Могилеве там какого-то старшиню это самое привлекли к ответственности. Что думаете про это? Это все, как вам сказать, эта власть борется так с кандидатами. Какое это змагание? Сумленно, несумленно, правовое, неправовое? Я думаю, она делает большую ошибку, потому что это еще больше настраивает людей против этого. Дякую вам великі. Дозвольте вам питання, можна? Ви так само, як я зрозуміла, за Бабарику, так? В первую очередь за Светлану Тихановскую. Чому? Ну, я знаю ее мужа хорошо. Давно смотрю его блоки, поэтому мне он нравится. Тоді все ведаеце, що відбувається вокруг, да? Вот сьогодні літерально она заявила, що їй погрожають. Да, мне это все знакомо. Я в курсе того, что происходит в нашей стране. Конституция растоптана, права людей не, как правильно выразиться, права тоже не соблюдаются. Силовые структуры превышают свои полномочия, нарушают законы Республики Беларусь. Дякую вам великі. Поэтому я здесь. Дякую вам великі. Хотела бы задать питание вам. Добрый день. Дозволите питание? Да, пожалуйста. Вы только что говорили, что неправовыми методами користаються, скажем, силовые структуры. Что вы думаете про это? Вот про те затрымания, про те... Агония. Это агония. Бабарыка сказал, что вот ператрус у банка это ціск на яго. Вы чему пришли? Не боитесь подписываться за такого кандидата? Нет, не боюсь. Хочется перемен. Хочется, чтобы мои внуки пожили еще в нормальной стране. И с кем вы связываете вот это сподівання на перемены? Вообще Цепкало. За Цепкало. Мгм. И вы зараз отдаете за его свой подпись, так? Ну, я и сюда тоже. В общем-то, я за протест. Дякую вам великі. Дякую. Ідем далей. Бачимо, що тут некалькі пікетаў, якія збіраюць подпісы за Светлану Тихановскую, за Валерія Цепкалы, за Віктора Бабарыку. І яшчэ один кандидат, ну пакінем яго на завяршэнне. Добрый дзень. Дазвольце вам пытанне. Таксама, вы чаму тут? Ці вы ўпершыню прыйшлі? Ці вы уже за некага голас пакідалі? Ці вот прыйшлі толькі што? Пришла в первый раз, да, очень долго тянула, к сожалению, но... Вы вызначались, да? Последний, что вы спросили, простите? Ви визначались, я так розумію, за кого підписатися, Нет, я правильно? точно знала, за кого голосовать, то есть за кого поставить подпись выдвижения в кандидаты, просто не было времени, дела. Но сейчас Добре. последние дни, поэтому решила прийти. Добре, за кого поставить, яких перемен хочеться, як проходить вот эта выборчая кампания? Что вы можете сказать вот про этот этап? Як он вам подобается, ці не? Ну, конечно, совершенно не нравится, потому что то, что сейчас происходит, те новости, которые мы слышим, это что-то совершенно невообразимое. И в нормальном обществе, а я считаю Беларусь нормальным государством, которое заслуживает нормального общества, не может такое происходить. Дякую вам великі. Ідзем далей, размаўляем з людзьмі, якія ў чарзе. Калі ласка, ці дазволіце вам пытанне? Скажыце, вот як вы лічыце, чаму так адбываецца сёння? Многія людзі зневоленыя, арыштованыя, ператрусы адбываюцца. Што вы думаеце пра гэта? Чаму? Навошта? Так, ну мне здаецца, тому что улада боится потерять, так, можно на русском буду, боится потерять свое, прежнее могущество, контроль над всем, и с помощью вот таких мер, в том числе репрессивных, хочет запугать и народ, и альтернативных кандидатов, чтобы не было протестов. Ну, понятно, они хотят, как в 2010 году, сделать
чтобы вот потом, в частности, обвинить Россию, как они вот делают, в том, что кандидаты там альтернативно обращались за помощью. Ну и хотят таким методом народ немного испугать, и чтобы они, как всегда, принудительно подписали за Лукашенко. Но мне кажется, в этот раз им будет тяжело такое сделать, потому что у народа мнение поменялось, народ уже понял, что они не народец, а народ, и поэтому... Дякую вам, дякую. Будемо рушити далі. Ваше міркування дозволите питання вам. От кажуть люди, що народ прочнувся, що ён готовий вибирати. Да? Як ви лічите, наколькі народ готовий сапраўды выбирать і свой выбор боронить? Ну, я думаю, что народ готов. Более того, народ уже во многом уже сделал свой выбор. Осталось только совсем немного, пока этот выбор не проявится. Скажите, калі ласка, ви хотіли би, як бачите развіццё падзей, якіх бы хотели развіцця падзей, якога? Ну, я бы, конечно, хотел увидеть уже нового кандидата. Ну, и уже увидеть нового кандидата. Уже, мне 23, и, это было бы очень интересно развитие событий, я бы так сказал. Дякую вам вялікі, дякую. Ідём далей. Бачым яшчэ цэлую чаргу, якая стаіць да іншага кандыдата. Будзем цікавіцца у маладых людзей. Дазволіце пытанне? Мне падаецца, вы выйшлі з Камароўкі, правильно? Да. С покупками, так? Да. Але сюда пришли, что, подписаться, так? Ну да, и я знала, что здесь будет кто-нибудь, я пришла, чтобы поставить подпись за Александра Григорьевича Таболича. Чаму Таболіча, што хочаце, каб ён змяніў там ці як? Ну, просто, не знаю, перемен требуют наши сердца. Дякую вам, дякую вялікі. У нас на сувязі палітолог Павел Усаў. Добрый день. Добрый день. Спадар Павел, новая крымінальная справа супраць Сергея Ціханаўскага, ціск на яго дзяцей, спроба вымусіць Святлану Ціханаўскую зняцца з выбараў, масавыя арышты і нават, як кажуць, арыштанты, катаванні. Напэўна, яшчэ ніколі раней улады на такім раннім этапе не паказвалі, што з сябе ўяўляюць выбары пры Лукашэнку. Не паказвалі. Заўсёды такая рэакцыя была пасля таго, як грамадства актывізавалася у перыяд галасавання, так бы мовіць, рэвалюцыйнага ўздыму, каб падавіць гэтую хвалю, праводзіліся чысткі, рэпрэсіі ў дачыненні да актывістаў, галоўных лідараў выбарчага працэсу. На сённяшні дзень мы маем зусім іншую сітуацыю. Па-першае, уздым рэвалюцыйны ці настроі нездаволенасці, яны пачалі рэалізоўвацца, пачалі фактычна уплываць на палітычныя працэсы раней, чым адбыліся выбары. То бок трэба ж разумець, што на пачатку насельніцтва ўвогуле ніяк не ставілася да выбараў, давер да выбарчага працэсу быў скептычны, а тут, калі з'явіліся новыя кандыдаты, новыя твары, асабліва даволі актыўна ў выказваннях адносна лёсу Беларусі, то гэта справакавала такі масавую падтрымку, масавы ўздым, які дэклараваў фактычна візуальна, што насельніцтва супраць існуючага ладу, супраць Лукашенка і гатова падтрымліваць любых актыўных кандыдатаў, лідараў, якія прадстаўляюць інтарэсы шырокай грамадскасці. Дазволю вас зацытаваць, вы пішаце наконт сістэмы. Цяпер ёсць толькі чыстая воля да ўлады і гвалту, без ідэалогіі, без масавага падтрымання, якое было б абапертае на паляпшэнне эканамічнага самапачуцця і, самае галоўнае, без перспектываў. То бок цяпер, па сутнасці, на вашу думку, пасля 26 гадоў гіснай сістэме проста няма чаго прапанаваць беларусам. Гэта так. Трэба разумець, што любыя аўтарытарныя рэжымы, нават такія самыя жорсткія, у сённяшняй рэчаіснасці абапіраюцца на, так бы мовіць, рацыянальную, электаральную падтрымку. Калі мы паглядзім на нават такія зачыненыя рэжымы, як Туркменістан, Узбекістан ці нават Іран, там заўсёды адбываюцца выбары.
То бок праз выбары сістэма жадае паказаць, што значная частка грамадства безальтэрнатыўна 90%, як у Туркменістане, падтрымлівае дзейснага прэзідэнта, дзейсную сістэму. У Беларусі так ці інакш электаральныя працэсы, скажем так, ад 40 до 50% сталага электарату заўсёды падтрымлівалі Лукашенка. Ён рысаваў сабе 80%, але гэта не важна. Была даволі шырокая электаральная падтрымка, сацыяльная падтрымка для існуючага рэжыму, і Лукашенко ўвесь час гэта дэманстраваў. І на сённяшні момант адбылася сітуацыя, калі гэтая электаральная падтрымка проста абрынулася. Нема масавага электаральнага зараду для гэтай сістэмы, яна не можа 100% абапірацца выключна на падтрымку, на сацыяльны кантракт, як папулярна гэта гаварыць, і таму электаральны аўтарытарны рэжым на працягу літаральна гэтага месяцу ён перафарматаваўся ў фактычна мілітарысцкі аўтарытарны рэжым. Што гэта азначае? Гэта выключнае апірышча на сілавыя структуры. Адзін з каментароў, які быў вельмі папулярны пад допісам аднаго з вядомых беларускіх парталаў датычна сітуацыі ў краіне. Дазволю узгадаць сабе з памяці. 97% насельніцтва супраць існай палітычнай сістэмы, на дварэ 2020 год. Няўжо няма цывілізацыйных нейкіх шляхоў для таго, каб змяніць уладу, якая па сутнасці утрымліваецца за нашыя падаткі. А вы вось як палітолог з досведу таксама гісторыі аўтарытарных рэжымаў, у той сітуацыі, у якой зараз знаходзіцца Беларусь, што трэба рабіць грамадзянам, каб уласна іхная воля была выслуханая і рэалізаваная? Па-першае, трэба зразумець, што такія рэжымы, як рэжым Лукашенка, персаналісцкі, аўтарытарны і выключна абапіраючыся на рэпрэсіі, ён не паддасца на нейкія працэсы трансфармацыі самастойна, не пойдзе на дыялог, не пойдзе на змены. Як ўжо было заўважана, Лукашенка моцная воля да ўлады, моцная воля да ціску, і ён не будзе дзяліцца з гэтай улады з грамадствам ці з апазіцыяй. Ён ужо пра гэта казаў, мы гэтую страну вам не аддамо. То бок ён не збіраецца грамадзянам аддаць іх уласную страну. Уласная Беларусь прыватызаваная, яна знаходзіцца выключна ў руках Лукашенка і ягонага атачэння. У сённяшняй сітуацыі, канешне, грамадства знаходзіцца у цяжкім стане. На працягу 26 год разбураліся сацыяльныя, палітычныя інстытуты, якія б маглі кансалідаваць грамадства. Хаця мы бачым прыклады салідарнасці, прыклады падтрымкі асобных і палітыкаў, і актывістаў, але дзеля таго, каб сітуацыя рэальна пачала змяняцца, патрэбна грамадскае дзеянне, агульнае грамадскае дзеянне. То бок сацыяльная салідарнасць, палітычная салідарнасць усіх групаў грамадскасці ў краіне, лекараў, настаўнікаў, каб яны адзін аднаго падтрымлівалі. І, на жаль, на сённяшні момант мы не адчуваем, што ёсць дэфіцыт вось гэтай салідарнасці, калі б грамадства, асобныя сацыяльныя групы просто пачалі б баставаць. Спадар Павел, вы кажаце пра дэфіцыт салідарнасці і вось прапанавалі, што людзі павінны ўласна страйкаваць, каб абараняць сваіх калегаў, якіх, напрыклад, звальняюць з працы за палітычныя матывы. Тым не менш, хіба такія працэсы цяжка ўявіць без нейкага закліку палітычнага лідара да такога дзеяння. Але вы кажаце, што грамадзянам не варта спадзявацца, што нейкі прэтэндэнт на пасаду прэзідэнта сам паламае аўтарытарную сістэму, што кожны грамадзянін павінен уласна адказваць таксама за краіну. Безумоўна, тут гэты працэс, ён двухбаковы. Павінен быць з аднаго боку лідар, які будзе заклікаць да ўнутранай салідарнасці, прызываць людзей, прынамсі тых, хто яго падтрымлівае, нават калі мы возьмем Бабарыку. Ён дэкларуе, што за яго падпісалася амаль 400 000 чалавек. Гэта вялікая, велізарная колькасць. Такога не было ў гісторыі Беларусі, каб кандыдат ад апазіцыі, не ад апазіцыі, прабачце, а альтэрнатыўны кандыдат набіраў 400 000, амаль 500 000 подпісаў. І ягоны заклік, а пакуль ён асцярожны, мог бы, канешне, прывесці да рушання нейкія ўнутраныя працэсы псіхалогіі. Перш за ўсё, салідарнасць – гэта псіхалагічны фактор.
Людзі павінны разумець, што яны не адзіныя, яны не адзін на адзін з сістэмай, а за імі стаіць вялікая колькасць людзей. З іншага боку павінна быць, канешне, і самастойнае ўнутранае рашэнне і патрэба саміх грамадзянаў бараніць свае правы іншых. Вось гэтая ўнутраная псіхалагічная сацыяльная кансалідацыя, яна павінна адчувацца ўнутры працоўных калектываў, унутры студэнцкіх калектываў. Якраз такі на сённяшні момант магчыма гэтая салідарнасць псіхалагічная, яна паступова ўзнікае, але яе яшчэ пакуль, на жаль, не бачна. Але тым не менш, канешне, гэтыя працэсы павінны быць кансалідаваныя. І прызывы і дзейнасць лідара, і дзейнасць грамадства. Грамадства не можа чакаць, што нехта за само грамадства пачне нешта змяняць. Лідар толькі інструмент, пры дапамозе якога грамадства нешта можа змяніць. Але калі само грамадства не жадае выкарыстоўваць гэты інструмент, не жадае утрымліваць гэты інструмент у сваіх руках, менавіта праз салідарнасць, то лідар нічога сам не зменіць. Лідара трэба бараніць, як уласнае, можна так сказаць, дзіцё. То бок палітычны лідар ва ўмовах аўтарытарызма гэта дзіцё грамадзянаў, дзіцё грамадства. І яго трэба, канешне, ім трэба апекавацца. Дзякую сардэчна за каментар. Маім і спадарства госцем быў палітолог Павел Усаў. Дзякую вам за гэтую размову. Маім і спадарства госцем быў палітолог Павел Усаў. На гэтым сёння ставім кропку. Для вас працаваў Вітаўт Ціўчык. Убачымся ў наступных эфірах.